Доброй раніцы, Олег Гудзилович, Радио Свобода, оператор Андрей Рабчик. Мы тут ведем репортаж от ресторации «Поедем, поедим» каля Куропатаў, где уже месяц протягивается пикетование с мэтай закрытия этой ресторации. И тут сегодня все подеи почались уже ў 10 гадзінаў, хотя звычайно пикетование начинается ў 12. У 10 гадзінаў мусім сюды приехать Зміцер Дашкевич. Планавалася, что вось тут побач будут усталяваныя крыжы, якія он падрыхтаваў, але он не доехал, его спынілі, затрымалі и крыжы адабралі. Зараз жонка Дмітра нас секундочку распавядае про тое, што збылося з імі. Забрали и связаться с ним немагчыма. Ну, на дадзены момент зараз звязацца з немагчыма. А колькі адбылося падчас затрымання? Падчас затрымання? Ну, гэта было літаральна цягам 5 хвілін. Не, падчас я маю на увазе... Гэта все адбылося, думаю, хвіліну 15-20 таму. Тобто у нас ёсць 3 гадзіны, каб... Ну, так, тому що, як я вже зрозуміла, делегація в Тростянці буде о 10-й одна, о 12-й інша. Ми їх при тим бачили, вони їхали зверху по кольцевой дорозі, ми стояли знизу. Замежники, кстати. Так, замежна делегація, ми її бачили, поглядели на їх, так сказати, знизу. Ось. Ну, там, безумовно, ситуація абсолютно абуральна, і якби, коли гэты онлайн-репортажі в дадзены момент можуть глядзець працаўнікі міжнародных місій і працаўнікі дыпламатычных місій у нашай краіне, коллеги, которых приехали, ну, вядома, гэта абсолютно абуральная ситуація. Мы уважаем тое месца, которое яны адчыняюць, гэта сапраўды месца болю і смутку для нашай краіны, але месца ў Курапатах не меншае паводле сваёй значнасці, паводле сваёй трагедыі. Таму я вельмі спадзяюся, што гэта сітуацыя неўзабаве вырашыцца і працаўнікі дыпламатычных місій найперш змяшаюцца, паколькі яны мусяць бачыць, што гэта абсалютна выдуманы, несправядлівы арышт, абуральны, што людзі ехалі ў Курапаты, гэта было ўсім вядома, ўсім зразумела, і мы будзем рады бачыць іх тут разам з вызваленымі Змітром, Ягорам. І спадзяюся, што усталёўка крыжоў сёння працягнецца. Настя, пробачте, мы таки доучились, это Радио Свобода. Так что, Змітра затрымалі на вачах у замежнай делегацыі? Не, замежнай делегацыі не маглі гэта бачыць, таму што Змітра і Ягоры і грузавік з крыжамі арыштавалі на партызанскім праспекце. Міжнародная дэлегацыя ехалі па МКАД, мы потым іх сустрэлі, калі я асобна ехала сюды. Вось, таму яны не маглі гэта бачыць, но я спадзяюся, што яны гэта бачаць зараз, бачаць і чуюць і не пакінуць гэтую сітуацыю проста так. Таму што сітуацыя абсалютна абуральная і абсалютна всім было вядома, што працаўнікі дэмакратычнай сілы ехалі сюды і хацелі усталёўваць крыжы ў Курапатах. Это было вядома і працаўнікам міліцыі, которые іх арыштовалі. Зміцер вёў стрым, так? Зміцер вёў стрым, яны адразу на яго і падляцелі, што не здымаць, прыбярыце камеру, а потым у выніку вырашылі асабліва доўга не размаўляць і прыбеглі людзі ў адмысловай форме. Я першы раз па шчырасці такую бачу форму і зацягнулі яго разам з Ягором Лаўру. Спачатку былі ў цывільным? Спачатку проста былі ў цывільным, так. Першыя, хто выйшаў з аўтобуса, былі гэтыя людзі ў цывільным, а потым уже падляцелі людзі в зялёнай форме вайсковай, нават не вайсковай, потому што не пляміста, была просто такая зялёная балотнага колеру форма. Вось, і все, завезлі іх у бус, і я бачыла, што просто пасадзілі там на калені, ну, як бы на калені, они не сидзелі на прыступках, на сиденьях, они просто сидзелі ў праходзе, сагнувшись, і все. Меня бус... Звычайна мат, вот так робяць. І куды его павезлі, што вядома, дзе ён зараз? На дадзены момант нічога не вядома. І вы, наколькі я ведаю, Зміцер збіраўся вось тут усталяваць этой крыжы? Я думаю, што наўрад ці тут. Я думаю, што далей, але как бы я не валодаю до конца гэтай інфармацыі. На што ён спадзяваўся, калі вось ехаў з гэтымі крыжамі, всім было вядома, што ён будзе усталёўваць. Такое ўражанне было, што яго абавязкова затрымаюць. Ну, всім было вядома, што ён едзе ў Курапаты, што да Тростянца гэта не мае ніякага дачынення, і як бы яны маглі б спакойна пераканацца, проста перавесці машыну, пераканацца, што яна не паехала ў бок Тростянца, што яна паехала ў бок Курапаты і спакойна... Быў спадзеў, што ўсё пройдзе? Ну, абсалютна. Я думаю, што нас будзе суправаждаць машына ДАІ, яны пераканаюцца, што мы з'язджаем з горада, яны пераканаюцца, што мы з'язджаем в Курапаты, і все. Прыкладна так, як некалькі дзён таму он тут усталёўваў плакат «Курапаты дарога смерці», і таксама міліцыянты не перашкаджалі. Прыязджаў старшыня папернянскага сельсавету, дамагаўся, каб забралі гэтыя плакаты, у выніку потым іх сапраўды па дарозе дадому его забралі, але міліцыя не ўмешвалася. Цяпер яна, відаць, вырашыла ўмяшацца раней.
Ну, вось, да. Мы дачакались таго моманту, калі ўсё ж такі міліцыя вмешалась в ситуацию. Працаўнікі ўлады вмешались в сённяшнюю Вы, ситуацию. певно, хочете туди пойти, поглядеть, что там відбувається. Ми так само, нагадаю, это Радио Свобода, Олег Груздзілович, мы ведем навпростовый репортаж с Куропату, с ресторации «Поедим». Месяц тут ідзе змагання за закрыццё этой ресторации. Сегодня тут мусили усталёўваць крыжы, але вось Дмитрий Дашкевич с крыжами был затрыманы. Тем не менш, активісты сабраліся, Павел Северинец імі кіруе, вось яны зараз наклеиваюць падрыхтаваныя папяровыя плакаты на плот рэстарацыі. В першыя дні пікетавання на гэтым плоце было развешана некалькі расцяжак, у тым ліку былі партрэты рэпрэсаваных, но ахоўнікі рэстарацыі тады сарвалі гэтую наглядную агітацыю, гэтыя дакументы і партрэты. Ну, пакуль вось яны не ўмешваюцца. Вядомы ахоўнік Дмітрий стаіць на ўваходзе і пакуль не перашкаджае пікетоўцам. Но, магчыма, з-за таго тым ліку, што тут вельмі шмат людзей, больш за 20 чалавек сабралося сёння на гэтай вот падзеі. І, магчыма, таму пікетоўцы, прабачце, ахоўнікі і супрацоўнікі рэстарацыі пакуль не ўмешваюцца. Ольга Миколайчик вядзе нейкі інтэрв'ю, расказвае, відаць, пра тое, як сёння раніцай да яе прыходзілі міліцыянты, спрабавалі ўварвацца ў яе дом. Яна была упэўнена, што яе затрымаюць, но гэта не адбылося, яна ўсё ж такі тут з'явілася. А вось тут побач са мной знаходзіцца Леонид Кулаков, адзін з першых пацярпелых. Леонид, добрый день. Можно вас оторвать от Радио Свобода? Мы хотим просто в репортаж у нас, и мы хотим вас спытать, как ваше здоровье, вы потерпели, что зараз вы, как вы себя чуваете? Ну, Что у вас, закрытый перелом? да, закрытый перелом локтевого сустава. Вот. Так, ноющая тупая боль постоянная. Тяжко одеваться, не приготовить еду, ничего, не умыться с трудом, ну вообще так. Читали вы комментар этой девчины, Злата ее зовут, якая сбила вас на своем автомобиле тут? Что, читали, нет? Нет, я не читал. А что она может сказать? Единственное, что она может только оправдываться. Что она может сказать по существу? У меня такое ощущение, что ехала... И она кажет, что в машину яе окружили, почался таки верхал, по машине грукали, и яна вось почала рухаться, ну, навмысна нікого не збиваючи. Але я зауважу, что после этого здарения с вами яна съехала с этого места. Вот вы как было кіроўца, як оцениваете такие деньги? Во-первых, когда ее пикетовцы остановили, Алексей Турович ей сказал: не едьте туда, это врата ада. Я стану перед вами на колени. Я вас умоляю, не едьте. Они смотрели на него и смеялись. И снова продолжали движение. Впереди стоял, пикетовцы стояли, я стоял, за спинами стояли, я стоял. Она наезжает на Дениса Урбановича. Урбанович теряет равновесие, падает назад, то есть на меня. Ну, естественно, я падаю локтем на асфальт. Вы маете руку. Да. Ну, а то, что она съехала потом с этого места Я здарения? еще не ощутил, что я сломал. Просто у меня ноги остались под машинами, полностью, по полтела остались под машиной. Она продолжает движение. Ну, вот. Люди кричат, потом, когда меня уже сбило, когда я упал, люди стали кричать: ты что делаешь? И она стала съезжать. И люди стали уже стучать, стоять, стой, стой. Тогда начали грукать по автомобилю. Да, да. Ну, вот. И кричать: стой, сейчас ГАИ выйдет. Ты куда Это было уезжаешь? после уже наезду, не до. После, когда она стала, уже собралась уезжать. Но тем не менее, она уехала, не вызвала ни скорую, не посмотрела, что со мной. Кіроўца мусіць у такім выпадку паклапаціцца пра чалавека, якого он збіў, і выклікаць хуткую дапамогу. Обязательно. Хоть не было травм, хоть были травмы, водитель обязан выйти, убедиться, что с человеком все в порядке, вызвать скорую, вызвать ГАИ. И он не имеет права с места съезжать. Да, с места он не имеет права съезжать. Но она нарушила полностью все, проигнорировала все мыслимые и немыслимые правила, уехала. Ці будете вы на ее в суд подавать? Ну, суд буду не подавать, а будет уже тут, когда меня увезла, скорая увезла в больницу, приехали ко мне гаишники в больницу, ну вот, они сказали, что минимум ей светит
Девочка сама себя подставила. Ей светит как минимум на 3 года лишения прав. И плюс этот перелом, это считается тяжкие телесные повреждения. Это криминальное. Девочка, возможно, может и сесть. Возможно. Ну, коли буде заведена кримінальна справа, коли дойдет до суда. Ко мне звонили, гаишники звонили, из облгаи, просили, чтобы я сегодня приехал. Но я сказал, что я сегодня не могу, потому что у меня свои дела есть на сегодня, опять же. Договорились, что я приеду к ним 4-го, а мне дадут бумагу на суд медэкспертизу. Добре, дякую вам. Тримайтесь, лечитесь, выздоравливайте. А ми протягуємо репортаж. Давайте підійдемо до Павла Сіняринця. Вельми цікаво довідатися у його. Павел, можна до вас, Олег Гуздилович, Радіо Свобода? Ну, ось Мітер затриманий, Дашкевич, крижі сюди не доставлені. Тим не менше, яка у вас програма на сьогоднішній день? Вона планувалася вельми напружена. Що зараз, які коректировки, може, внесені? Зараз ми клеїмо плакати на плот Бульбаш-Холла, плакати з інформацією про куропати. Розміщаються тут копії протоколів, які виписувалися оборонцям куропатів, ви бачите, так? Вони є тут і на брамі зараз будуть. Ми виставляємо варту раніше, ніж звичайно, ось уже тепер. І ця варта буде протягуватися увесь день. Сьогодні ми ведаем, што будуць замежныя дэлегацыі ў курапатах. Праўда, ну, по нашай інфармацыі, такая умова была беларускага рэжыму. Яны мусяць это рабіць не публічна, зробяць ушанаванне не публічна, ускладуць кветкі. Пасля з'явіцца ўжо афіцыйная інфармацыя. Так, інфармацыя будзе постфактум. Ну, я не скажу все, што я ведаю, але, ну, прынамсі, вось гэтага мы чакаем. Вось гэтага мы чакаем. Таму падтрымка з боку міжнароднай супольнасці будзе, хай сабе і такая завуаляваная. Ну, а мы тут сёння, ў пятнічны дзень, і, ведаеце, грамадства апошнія некалькі гадоў праводзіць 29 дня кожнага месяца акцыю падтрымку курапату. 18 гадзін такая акцыя будзе, і ў 19 гадзін будзе супольная малітва. Таксама мы будзем арыентавацца, што там са метром, магчыма, група ад нас паедзе ў райаддзел, по-моему, это першамайскі райаддзел, дзе зараз Міцер. На вашу думку, чому ось я ведаю, що до Ольги Миколайчик сьогодні раніше приходили, шукали з Дмитра Урбановича так само. Чому міліція все ж таки не відважилася на такі масові превентивні затримання активістів, обмежувавшися тільки затриманням з Дмитра Дашкевича, який вез крижі? Чого вони, може, сполохалися? Ну, масовые затримання разбурали бы міф про виспу стабільності, Хельсінкі-2, тое, што спрабуюць зараз упихнуць у вушы заходнім партнёрам афіцыйныя ўлады. Затрымалі толькі з метра і там пад нейкай асаблівай нагодай. Але мы цудоўна разумеем, што мэта — это сарваць курапатскую акцыю. Баяцца крыжа. Ну, баяцца крыжа. 6-метровы крыж. Ну, здавалася па курапатах. Што можа быць больш натуральным? Ці бачылі вы эти 3 крыжы, якія забралі ў Дашкевича? Што это за крыжы? Я бачыў іх да таго, як іх вывезлі. Это вялікія 6-метровыя драўляныя крыжы з металічным умацаваннем, швелерамі. Велізныя крыжы, вялізныя, для іх перавозу спецыяльная тэхніка спатрэбілася, такая спецыяльная грузавая машына, таму што яны 6 метраў. Зміць заказаў такую тэхніку? Так. Ну, это дапамаглі свае людзі. Вось, сюды везлі камяні, вязуць яшчэ камяні для іх усталявання. Бетон, іх планавалі бетанаваць, ну, але відавочна... Дзе іх збіраліся паставіць, калі вы ведаеце? Збіраліся паставіць паміж Бульбаш-Холлам і курапатамі. Вось там далей не тут, а так, вось... трошкі далей, так. Тым не менш, вось гэта распалохаліся ўлады, і мы бачым, што правялі такія затрыманні. То бок збіраліся паставіць дакладна ў межах ахоўнай зоны, якая была там да памяншэння. Калі я правильно разумею, так. Ну, але іх было бы вельмі добра бачна з рэстарацыі. З-за плоту, это все-таки 6 метров вышыні. А якая мэта? Вось крыжоў уже больш за 1000 курапатаў усталявана. Навошта вы яшчэ вось эти крыжы ставіць? Мэта нагадаць тым, хто едзе ў курапаты, перакусіць. Мэта нагадаць тым, хто тут зрабіў рэстарацыю, што гэта месца пакуты. Это нават не проста могілкі, это месца масавага забойства людзей. Это месца, у якім патрэбная цішыня, супакой, малітва, пакаянне, але ніяк не танцпол, батуты, лазні, інтымныя пакоі. Это асаблівае месца для Беларусі. І вот курапатскі крыж — это сістэма каардынатаў нацыянальных груп. Пачатак сістэмы каардынатаў, можна так сказаць. І дазвольце вам нагадаць, што сёння 29 число, папярэдня была інфармацыя, што на 29 якраз
намячаліся нейкія перамовы ці круглы стол з уласнікамі гэтай рэстарацыі. Потым іх, я ведаю, перанеслі на 27, але вось і 27 не адбыліся, і 29 не адбыліся. Што адбываецца? Прапанова з боку ўладальнікаў рэстаранна-забаўляльнага комплексу на 29 была абсалютна відавочна спробай разбурыць акцыю 29-го, нашу прысутнасць у курапатах падчас візіту прэзідэнтаў, і пасля таго, як гэтую камбінацыю раскусілі, яна не ўдалася, вядома, што ніякіх перамоваў і не адбылося. Мне здаецца, што яны, калі планаваліся, то ў якасці такой невялікай пасткі інфармацыйнай, ну а калі пастка не ўдалася, навошта іх увогуле праводзіць. Таму я думаю, што па-ранейшаму ўладальнікі рэстарацыі працягваюць хавацца ад грамадскасці, ад абаронцаў курапатаў, проста ад людзей, ад журналістаў, і не даюць каментароў. Абсолютно відавочная ситуація. Як злочинці наробили шкоди і сховалися. А у выніку яны пойдуць на перамовы, як вы думаеце, ці не? Гэта залежыць ад таго, хто за імі стаіць. Калі за імі, праўда, стаіць Лубянка, то хутчэй за ўсё развязанне праблемы будзе ў Лукашенко. Таму што Лубянка не адступіць відавочна ад сваіх Про планаў. Лукашенко я хочу спытаць. Уже месяц ідзе супрацьстаяння, ўлада беларуская па вялікаму рахунку маўчыць. Так. Лукашенко маўчыць. Так, Лукашенко маўчыць, загаду няма, таму што ён разумеў, ён трапіў у вельмі небяспечную інфармацыйную сітуацыю. Абсалютная большасць беларускага народа супраць рэстарацыі на костках. Людзі сюды не ездзяць, і калі ён выкажацца супраць народнага меркавання, ну, выглядаць он будзе вельмі кепска. Зараз мы бачым вось Максім Вінярскі, пафарбаваўшы далоні чырвонай фарбай, вось так вот адзначае гэтыя пратаколы, якія былі складзены даі на пікетоўцаў, іх тут вельмі шмат. Вялікім пачкам тут іх приклеілі да плоту. Ну і вось зараз Ольга Миколаївич, Денис Иванович, активісти свої руки покидають адбитки на этих протоколах, ну, демонструючи, видать, ставлення і до этих протоколів, і до подіїв, які були тут у Куропатах і які притягуються. Гадаю, гэта Радио Свобода. Мы вядзем просто репортаж от ресторации «Поедим», так она зараз называется. Ранее это Бульбаш-Холл называлась, где уже месяц, где пикетование, супрацьстаяние с уласниками этой ресторации. Пикетовцы домагаются ее закрытия, бо лічаць, что это вельмі ганебно замещать у такие месцы забавляльную установу паводле інфармацыі з інтэрнэту, з афішаў гэтай рэстарацыі. Тут мусяць праводзіцца вяселлі, масавыя такія сямейныя святы. Тут прадаецца алкаголь. Тут яшчэ запраграмаваны, усталяваны такія гасцявыя домікі, у якіх будуць гости жить. Пикетовцы подозревают, что это будет выкористовываться для таких готельных номеров, мэтаў, магчыма, і іншых забаўляльных. Ну і яны з гэтым не згодны і патрабуюць закрыцця гэтай рэстарацыі. Это Олег Гуздзіловіч, Радио Свобода. Мы працягваем. А мы подтягиваем репортаж, мы подтягиваем тут знаходиться. Может, тут покуль мы спынем наш репортаж, потому что у нас отбылась такая пауза. Меркавалася, что тут побач с ресторацией, зараз я высветліў дакладна, что крыху далей ад ресторации, паміж ресторацией и Куропатамі збіраўся Зміцер Дашкевич усталяваць вот эти 3 крыжы, але его затрымалі. Это адбылося ў горадзе, калі ён вывозіў крыжы з прадпрыемства «Цех», где яны былі падрыхтаваны. Это былі вялікія 6-метровыя крыжы, каб ён збіраўся усталяваць іх так, каб было бачна добра адсюль. Ну, ён быў затрыманы, таму не адбылося вот это вот усталяванне, на якое сабралося так шмат людзей, але актывісты прымацавалі да плоту свае плакаты, мы вось іх бачым. Таксама прымацавалі пратаколы тых парушэнняў дарожнага руху, якія былі на іх складзеныя, калі яны пікетавалі і блакавалі ўезд аўтамабіляў. Вот бачыце, што таксама заплямалі
этой черной фарбой браму рэстарацыі. Ольга Миколаевич цяпер тлумачыць, чаму это адбывалася. Вот такі ўражлівы плакат «Поедем, поедим» з выявай Сталіна і Курапаты напісана. Таким чынам, вот пачалося пікетаванне, ні адзін аўтамабіль яшчэ пакуль не праехаў. Мы спыняем наш рэпартаж, а калі тут будзе адбывацца нешта надзвычайнае, мы, конечно, ўключымся і будзем яго працягваць далей. Гэта Олег Груздзіловіч, Рада Свабода. Пільнуйце, сачыце за нашым сайтам. Мы тут у Курапатах і будзем паведамляць вам самую апошнюю інфармацыю.